Пра асаблівасці фестываля ў жывым эфіры Еўрарадыё распавядае ягоны арганізатар, фатограф Андрэй Лянкевіч. Прывітанне, Андрэй. Добры дзень, шаноўнае гаспадарства. Ну, натуральна, што 5 гадоў гэта такі ўжо невялікі юбілей, ну і тэма фестываля сёлетняга, так, гэта таксама юбілей. Чым сябе вось як з'ява і як працэс прыцягвае вось той самы юбілей? Ну, калі казаць пра фестываль, то, канешне ж, 5 гадоў это не проста юбілей, это адзін з тых крызісаў, праз якія праходзяць любыя працэсы. Там таму і ў нас былі вялікія змены, шмат людзей зышло, шмат людзей прыйшло новых у сам калектыў. А з іншага боку было вельмі цяжка набраць, як нам падавалася, на вельмі такую агульную і цікавую тэму фатаграфічных праектаў, таму што калі казаць пра корні слова юбілей, то там увогуле 50. І мы вельмі далёка ад гэта. А пасля мы зразумелі, што можна пайсці вельмі шырока. І, напрыклад, уключылі да гадавіны смерці ваеннага фатографа Стэнлі Гріна амерыканскага яго выставу, першую выставу на Беларусі. Дарэчы, яго не пусцілі на Беларусі, ён не змог сюды прыехаць з майстар-класам, калі яшчэ жыў. Таму гэта такая даніна памяці яму. Ён для мяне з'яўляецца настаўнікам. Мне пашчаслівалася з ім... Не то, што сябраваць, ведаць яго, вучыцца ў яго і, канешне, абмяркоўваць пры сустрэчах некаторыя жыццёвыя рэчы, таму што, канешне ж, людзі не размаўляюць пра фатаграфію, калі сустракаюцца з такімі сур'ёзнымі, вялікімі людзьмі. Вось. Таму вот можна сказаць, што дыяпазон ад ваеннай фатаграфіі чалавека, які памёр, да 150 гадоў ад нараджэння Эдварда Кёртіса, амерыканскага фатографа, які ўсё жыццё фатаграфаў індзейцаў і ўсе фотаздымкі індзейцаў, які мы ведаем. Дарэчы, лайфхак. Гэтыя фотаздымкі мы взялі абсалютна бясплатна з інтэрнэту, надрукавалі, зрабілі выставу, таму што пасля смерці Эдварда Кёртіса прайшло ўжо больш за 75 гадоў, таму можна спакойна было браць і рабіць. З іншага боку, у нас ёсць ЗАГСы, выстава, якую нам дапамагла зрабіць амбасада Літвы, пра цяперашнія сучасныя ЗАГСы літоўскія. І гэта вельмі цікава, таму што там адна культура візуальна надыходзіць на другую, і вы бачыце вот гэты умоўны еўрарэмонт, прыкметы незалежнасці, прыкметы савецкага часу, як паркет і так далей, і так далей. І атрымоўваецца, што вот тая зале, якая ў Беларусі збольшага выглядае пафасна, і, дарэчы, еўрарэмонт падыходзіць, мне здаецца, больш за ўсё. У нашых суседзяў трошкі іншыя, таму што фатограф зрабіл ты праект па ўсей Літве, прабачце, і не так ўсё, як у нас. Вельмі радасна, пластыкавы столь, лебедзі абавязковыя, залатыя і так далі. Не, трошкі па-іншаму. Вось. І можна ісці па гэтым спісу далёка-далёка, але вот я хацеў бы яшчэ спыніцца на выставе, якую нам дапамагла правесці Гёте-інстытут у Менску. Гэта выстава куратара нямецкага Матіяса Хадэра пра кветкі. Ён выбраў 13 сучасных фатографаў, які па-рознаму падыходзяць да фатаграфавання. Як всім бы нам здавалася, вельмі проста і зразумелава, да? Прадмета як кветка? Mm-hmm. Не. Прыходзьце і ўбачыце. Окей. Ну, слухай, як звычайна адбіраюцца працы на месяц фатаграфіі ў Мінску, так? А чаго, вось, напрыклад, вы сыходзіце, фармуючы выставу? І ў дадзеным выпадку выставу пра юбілей, так? Ну, спачатку ўнутры каманды нараджаецца тэма. Нараджаецца, да, вакол чаго мы будзем будаваць экспазіцыю. І пасля пачынаецца вот год працы і перамоваў з нашымі партнёрамі, таму што без партнёраў, якія нас ўжо, на шчасце, падтрымоўваюць 5 гадоў, і польскі інстытут, і французская амбасада, і Гёте-інстытут, і ў дадзеным выпадку галерея У, якая нам дапамагла са сваёй новай пляцоўкай, фантастычнай новай пляцоўкай. Абавязкова прыходзьце, калі яшчэ не былі. Мы пачынаем перамовы, прапаноўваючы ім выставы з гэтых краін на дадзеную тэму. І, канечне ж, і год, і два гады перад, вандруючы па розных фестывалях, я ўжо збіраю інфармацыю, я ўжо прапаноўваю, і можна сказаць, што некаторыя выставы мы ведаем, якія будуць паказаны праз 2 гады. Угу. Ужо можна сказаць, што мы выйшлі на гэты ўзровень прафесіяналізму, і мы ўжо рыхтуемся загадзя. Угу. Таму вот такая, я б сказаў, вось такі вельмі просты механізм. З іншага боку, канешне ж, мы прыглядаемся да тых беларускіх аўтараў ці беларускіх праектаў, якія мы вельмі хацелі паказаць. На жаль, беларускіх праектаў амаль не з'яўляюцца, беларускія фатографы амаль не працуюць. Чаму? Я не ведаю, это... Не ведаю.
Ну, в сэнсе, есть широкий отказ, а есть там простый отказ. Широкий отказ тым, что, конечно же, у нас, на жаль, нема инфраструктуры, на жаль, нема СМИ, якія падтрымоўвалі вялікія проекты, нема музеяў ці грантаў ад Міністэрства культуры, якія б маглі замаўляць і падтрымоўваць такім чынам фатографы, якія б гэта рабілі. З іншага боку, вот это просты адказ, што калі ты фатограф і ты кожны дзень фатаграфуеш, каб зарабіць сабе на жыццё, вельмі цяжка прыдумаць сабе яшчэ нейкі вялікі праект, які можна вот рабіць год, два, тры і пасля паказваць ці выдаваць кніжкі, напрыклад. Кніжак таксама няма. То бок, тут падчас месяца фатаграфіі ў Мінску будзе большасць усё ж паказана праз замежных аўтараў. Ну, мы заўсёды так робім, таму што гэта такі баланс, каб паказаць тое, што сюды ніколі не даехала. А вот з дапамогай фестывалю мы это прывозім, паказваем, і это ёсць. З іншага боку, не маеш сэнсу да паказваць беларускіх аўтараў, які магчыма знойдуць, калі б іх было шмат, ці большасць, і мы б шукалі толькі беларускіх аўтараў, тады хто б хадзіў на іх пасля, не ведаю. У іншае месца, у іншыя два месцы, дзе можна было б гэта паглядзець. Вот. Я мушу нагадаць, што госць сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё, фатограф Андрэй Лянкевіч, 6 верасня ў галерэі У адкрыецца 5 па ліку месяц фатаграфіі ў Беларусі. Ну і ўласна Андрэй, як арганізатар фэсту, сёння распавядае пра ягоныя асаблівасці. Вось дарэчы, здаецца, некалькі гадоў таму, вось яшчэ калі была толькі другі раз, так адбываўся месяц фатаграфіі ў Мінску, ты казаў, што на беларускай тэрыторыі фатаграфія па-ранейшаму не з'яўляецца паўнавартасным відам мастацтва. Ці змяняецца сітуацыя, ці больш усё ж людзей пачынаюць, ну, вось цаніць гэтае мастацтва і лічыць яго мастацтвам? На шчасце, не. Таму што калі наша Міністэрства культуры ці там хто-небудзь яшчэ азадачыцца фатаграфіяй, то ўсё, капец. Капец, чаму? Ну, как вот музыка, я задачили, всё. Рады не магчыма врубіць і так далей. Не, на шчасце, не. І для гэтага можна просто зайсці в наш нацыянальны музей, паглядзець, колькі фатаграфій вісіць на сценах. Ноль. Ну, вот і всё. Таму не. З іншага боку, конечно, фатаграфія, зараз фатаграфія для всіх. Это такі, як сказаць, росквіт і пік, да? Што фатограф, это кожны, у кого есть фотоапарат, можна зайсці в Інстаграм і побачыць, вот, наприклад, твой крутий Інстаграм. Што кожны можа рабіць крутыя фатаграфіі. Ну, в сэнсі, амаль кожны можа рабіць проста прыгожыя фатаграфіі. І таму, вот, адказваючыся на папярэдняе пытанне, вот это я ёсць адказ, што фатограф зараз это толькі той, хто выказваецца праектамі, толькі хто збірае фатаграфіі ў нейкае паўнавартаснае выказванне. Вот я думаю на эту тэму вось так, альбо я хацеў бы распавесці вось гэта. Это цяжка, не цяжка, цікава, не цікава, але і таму, вот я всіх, хто нас слухае, заклікаў бы рабіць менавіта гэта. Выказвацца і думаць, вот я хожу там, я бачу гэта. Вось гэта не сфатаграфавана. Можна вернуцца і падумаць, да, колькі у нас ёсць фатаграфій, не ведаю, рэкетыраў з 90-х, да? Это быў цэлы слой насельніцтва. Ні адной фатаграфіі, ні аднаго праекту. Ну, конечно, маглі забіць за гэта, зразумела, але тым не менш. І такіх тэм мільён. І на дадзены момант. Просто вельмі цяжка, як я ўжо казаў, калі, напрыклад, у Нацыянальнага музея нема калекцыі фатаграфій, яны не збіраюць фатаграфіі. А ты з імі не размаўляў на гэты конт? Ну, не. Мы сваю калекцыю збіраем, так што... Это ж такі, мне здаецца, супер... В Беларусі это вельмі просты шлях, які робіцца... У мастацтве ў першую чаргу, канешне ж, мільён дзе, да, ад фестываля... Белае зеркало да дзіцячых садкоў і школ. Нема, ствараеш для сябе, для свайго дзіцёнка і проста ўсё, і жывеш у гэтым, і жывеш гэтым. Вот, таму мы тое ж самае зрабілі, мы збіраем калекцыю, якая, я вельмі спадзяюся, перарасце ў музей. Мы запланавалі сабе 5-10 гадоў і паглядзім. Зараз у нас ўжо штосьці каля 200 фотаздымкаў ад вялікай колькасці нашых класікаў, які нам перадаюць это ўсё бясплатна. Гэта ты маеш на ўвазе беларускія класікі? Канешне, канешне. Ага. І гэта наша такая мара. Таму паралельна з месяцам фатаграфіі, такой ўсё вернуся, ёсць у нас тры вялікія праекты, які ідуць разам. Першая, я вот прынёс, і зараз не магу дайсці ад мікрафона, дастану, каталог. Таму што мы адмовіліся пасля другога месяца фатаграфіі ад каталогаў фестывальных, таму што непрыгожыя, крутыя, ты прыходзіш на стрэчу, усе рады, але лепш выдаваць каталог прац беларускага класіка, які памёр і які пры жыцці не зрабіў ніводнай манаграфіі. Нам падалося это вельмі важным. Гэтым годам это Юрый Васілік, на жаль, памёр паўгады таму. І вот так все склалася. І
І мы ўжо стварылі, можна сказаць, бібліятэку, это трэці каталог гэтай бібліятэцы, і так пакрыху мы ідзем, фармуючы, вот, можна сказаць, такія кропкі в беларускай фатаграфіі. З іншага боку, калекцыя фатаграфій, якую мы збіраем, і думаем пра гэта. Ну вот трэця, што я зараз не сказаў, і што, спадзяюся, будзе праз год, на фестывалі будзе прадстаўлены фантастычны праект даследавання, якое зрабіла Аня Самарская і Антаніна Сцібур па гісторыі беларускай фатаграфіі. Яны два гады сядзелі ў архівах, збіралі фатаграфіі, лічбы, знайшлі першую беларускую жанчыну фатографа і так далей, і так далей. І што для мяне, напрыклад, важна, як для фатографа, яны разбілі вщэнт міфы, якія расказваюць беларускія сучасныя фатографы, вот, пра тое, якая беларуская фатаграфія. Не. Атрымоўваецца, што і саюзы, і фотаклубы былі далей, раней, і было шмат і часопісаў, і так далей, і так далей. Не толькі ў Менску было жыццё, было фатаграфічнае. Карацей, это вельмі важны крок. І я вельмі спадзяюся, што это вырасце ў кнігу і велізарную выставу, да якой зараз рыхтуецца. Вот. А міты якія, ты кажаш? Міты пра то, што... Все першае. Вот, да, берусь ещё першае. То, што пасля якого? 91-го года все першае. Першы часопіс, саюз, фатограф, праект, кніжка, песня, альбом. Ну, все з першае. Мы 2000-е прайшлі в Беларусі пад лозунгам «Я першы». Хачу нагадаць, што 6 верасня у галерэі ў адкрыецца вялікая фотавыстава «Месяц фатаграфіі ў Мінску». Ну і Андрэй, як адзін з арганізатараў, сёння нам распавядае пра яе розныя цікавоскі. Вось я ведаю, што сёлета вы зрабілі такую навінку, што выставу можна будзе наведаць і невідушым людзям. Так. Мы доўга прыдумалі, я доўга прымарыў, каб запрасіць Наталю Кавалевіч з Берасця, невідушую аднараджэння, якая фатаграфуе і якая, мне падаецца, з'яўляецца проста прыкладам, не толькі, да, проста прыкладам чалавечым, як трэба жыць. У яе две вышэйшыя адукацыі. А па-другое, яна зараз менеджер, я ўжо не памятаю, якой фірмы ў Берасці, яна кіруе цэлым офісам. Уявіце сабе, чалавек ніколі нічого не бачыў. І мы запрасілі куратарам для часткі невідучых. Што это значыць? Яна проста выбрала гукі, разам з нашым парфумерам яны прыдумвалі і думалі над запахамі. І таксама мы думалі пра тактільныя рэчы, але, на жаль, мы гэта не змаглі рэалізаваць. Але будзе частка прадублявана фатаграфій прадметамі, якія будуць, можна будзе, вот як выстава Гёте-інстытута пра кветкі. Побач з фотаздымкамі будуць стаць кветкі, іх можна будзе проста і панюхаць, і пачапаць. І можна будзе зразумець, што вы бачыце перад сабой. Таму гэта выстава будзе паказана на двух. І я сардэчна запрашаю на экскурсіі, якія будзе рабіць Наталля. І што вельмі важна. Наталля будзе рабіць не проста экскурсію, што вот вы прыйшлі, як, да, в Діснейленд. Вам завязалі вочы, калі вы, да, бачыце і хочаце прайсці па выставе, так? І вот вы пашлі, ну і парадаваліся, што вот так цікава. Не, будзе не так, а будзе абсалютна максімальна наблізна да рэальнага жыцця. Вы будзеце сустракацца недзе в горадзе, вам будуць завязваць вочы, і вы будзеце ісці на выставу па гораду. Вот дабірайцеся. Прыехалі, дайшлі, глядзіце выставу, слухайце Наталлю. Не. Карацей, вот мая та павага да Наталлі, да таго, як яна жыве, як яна проста ставіцца да тых умоўнасцяў, што вот не прыстасавана да слепых, там невідушых, так далей. Не, ну всё плеваць хацела. Таму яна ў нас і куратар, і вот, да, і адказвае да эту канцэптуальную частку выставы. Ну, я так разумею, што будуць яшчэ і там лекцыі ад фатографаў, так, нейкія майстар-класы. Я зараз не буду расказваць всё, таму што праграма велізарная. Я папрашу глянуць альбо ў наш Facebook «Месяца фотографии в Менску», альбо просто зайти на сторонку mfm.by, и там есть вся программа. Альбо наши программки лежат по всем городе, надрукованные, в всех кавярнях партнерских, так само можно взять. Потому что мы николи не робим фестиваль, где только одни выставы, мы, конечно же, за счет думаем и про адукационную частку, и про презентационную частку. И будет мастер-класс 7 вересня, куда я еще раз запрошаю по створению фотокниг, калі вы заўсёды хацелі некаго матэрыялу, які ў вас ёсць, зрабіць так званы дамі-бук, маленькую кніжку, а ў адным экземпляры, каб зразумець, як па-іншаму можна глядзець на ваш. То, калі, канешне,
прыходзьце, записывайцеся, і можна будзе зрабіць. Таксама, што важна пра месяц фатаграфіі, я называю месяц фатаграфіі ў Мінску, канешне, мы ўжо даўным-даўно, ад самага пачатку за межамі Мінск, ніколі не рабілі толькі тут, таму што не цікава. З года ў год я раблю ў любімай гародні, канешне ж, выставу і цэнтр гарадскога жыцця, які зараз пераехаў у вялікую прастору, мы там будзем паказваць праект, які быў паказаны ў мінулым годзе тут, ізраільскага калектыва Індіі. З іншага боку, крылья халопа з берасця, да, мы таксама з імі ўжо трэці год запар сумесна робім праект, і ў гэтым годзе яны паказваюць на тэму не тое, што юбілея, а, канешне ж, свята, як можна таксама, да, працаваць і з архівам, і па-сучасным падыходзіць да фотаздымкаў вяселлю. Так, слухай, ну, увогуле, я гледачу, як бы выбраць сваю выставу на месяцы фатаграфіі. Вось як зарыентавацца, як бы хочацца, канешне, ўсё наведаць, але там шмат тут усяго, калі вот глядзець, ну, на карцінку, глядзець, як прыгожа. Вельмі прыгожа. Ну, па-першае, што важна, што у нас ёсць асноўная экспазіцыя, дзе з'яўляецца, дзе знаходзіцца 8 выстаў, пра якія больш-менш расказваю. З іншага боку, ёсць і нашы партнёрскія, да, хацеў сказаць арганізацыі, на жаль, не арганізацыі, а толькі галерэі і цэнтры сучаснага мастацтва, дзе таксама праходзяць абсалютна розныя выставы. Але у гэтым годзе мы таксама зрабілі мару, якой 5 гадоў. І гэта, можна сказаць, укладаецца ў юбілей, таму што юбілей – это падарункі, а самому сабе дарыць падарункі – таксама крута. Пры дапамозе Фалькон-клаба і французскай амбасады у нас выстава чорна-белых фотаздымкаў, вельмі прыгожых, знакамітасцей з кіно, ад Чарлі Чапліна да Ален Делона, якія можна паглядзець у Фалькон-клабе. Плюс мы нарэшце паказваем кіно, якое звязана з фатаграфіяй. Вот. Мы гэта вельмі доўга шлі. Раней не было. Не, не атрымовалася, а вот тут так всё супала. І аказалася, што вельмі проста і цікава дамаўляцца з Фалькон-клабам, што так, это не складана. Вось, таму вот у нас ёсць. І яшчэ я хацеў бы адзначыць, што калі вам не цікава фатаграфія, не цікава кіно, то мы сумешна з корпусам, культурніцкім корпусам, адкрываем бібліятэку, мы перадалі туды сваю частку, корпус даў сваю, і, калі не памыляюся, 18 верасня у нас будзе прэзентацыя і самой бібліятэкі ў корпусе, і, што важна, каталога Юрыя Васілёва. Я зараз пакажу толькі вокладку. Ён выглядае так. Не буду паказваць, што там унутры, каб вы прыходзілі на прэзентацыю. Таму мне падаецца, што вот эта мара, каб фестываль стаў інстытуцыяй, яна ўжо вот рэалізуецца. Таму што у нас ёсць і такія праекты, і кіно, і ўсё, і то, і каталогі. І мы ўжо перарастаем з таго, што мы проста паказваем фатаграфію. Слухай, увогуле, калі так агульна паразважаць, так, што цяпер хоча глядзець глядач? Выключна свае фотачкі, якія выкладаю ў Інстаграм, ці ўсё ж ёсць нейкія тэмы, якія, можа быць, хвалююць цяпер людзей? Я бачу, невялікі спецыяліст па масаваму гледачу, таму што тэлебачанне не гляджу, я нават ведаю, калі, з 2000 года, так што это ўжо такі... Ну, але масавы глядач цяпер і ў Фэйсбуку сядзець, ведаеш. І той масавы глядач, который сядзіць у Фэйсбуку, мне цікавы, той масавы глядач, які сядзіць в аднакласніках, дзе зарегістраваны, это моя такая сацыяльная адказнасць. Я не разумею, якую фатаграфію паказаць. Я тут па-іншаму адкажу, што мы фармуем свайго глядача, як мне падаецца. Мы прывозім такія праекты і прэзентуем іх так, як гэта не робіцца збольшага на гэтай тэрыторыі. І мне падаецца, што вот это і ёсць адказ. Мы самі кажам, глядзіце, вот нам падаецца, што важна, што это крута, і што вось так это трэба курыраваць і так паказваць. Я, дарэчы, забыў сказаць, што гэты год таксама першы эксперымент, калі Дзіна Данілович, Цэнтр сучасных мастацтв, узяла на сябе адказнасць курыраваць асноўную экспазіцыю, дзе 8 выстав. І таму мне падаецца, што это будзе самая магутная такая асноўная экспазіцыя вот за гэтыя 5 гадоў. Таму што у нас быў час 2 месяца падумаць, размясціць, пафарбаваць. Калі вы прыйдзеце, вы бачыце, што все 8 выстав, якія паказаны в асноўнай экспазіцыі, яны маюць абсолютно розныя колеры сцен, напрыклад. Гэта нешта значыць? Канешне, там все звязана з тэматыкай, напрыклад. І, канешне, у нас ёсць Валерія, якая працавала з архітэктурным рашэннем для тых всіх фатаграфічных выказанняў.
Карацей, гэтым таму я б запрашаў глядзець не толькі на фатаграфіі, а нюхаць, таму што нас будуць цікавыя пахі ісці, мацаць і глядзець на то, як это прадстаўлена, таму што скурыравана вельмі добра. І мне падаецца, ад самого пачатку это была самая галоўная мэта. Мы выдаем вельмі прафесійны прадукт, які не толькі ставіць сабе дасягненне, вот мы прывезлі фатаграфіі, вот глядзіце на іх. Не. Гэта вялікая праца па асвойванні прасторы, дзе мы паказваем, па размяшчэнню фатаграфій. І, канешне ж, па вот гэтым дадаткам, да, як вот зараз пахі, прадметы, 3D некаторыя рэчы. І так далі, і так далі. Слухай, а фатографы, так, якія прыязджаюць, прадстаўляюць свае выставы, правда? Яны на якіх умовах едуць у Беларусь? Іх запрашаюць амбасады? Да, на шчасце у нас ёсць, вот, як я ўже казаў, партнёры, і на адкрыцці будзе фатограф з Польшы, Пшымыслав Пакрыцкі, які зарабляе грошы фатаграфаванням вяселляў, партрэтаў, такія прыгажосці. А все сваё жыццё ён фатаграфаваў яшчэ і партрэты усіх людзей, я б не так сказал. Ён рабіў яшчэ такія партрэты людзей на вяселлі. І за 10 гадоў сабраў просто сацыяльны зрез всёй Польшы. Ад высшага света Варшавы, Кукенкі, Коні, Шмоні і так далей. Да, канешне, там Падляшча нашого амаль роднага і туды далей да Сілезіі. І гэта вельмі розна. Таму шчыра запрашаю, вельмі прыгожа, таму што ён багаты чалавек, 2 на метр фотаздымкі, рамы, шкло. Але пры гэтым там не толькі вяселлі, што важна. Ён сфатаграфаў 4 асноўныя моманты в жыцці чалавека, які жыве ў Польшы. Гэта, канешне, вяселле, канешне ж, пахаванне, хрэсьбіны, там першая камунія. І всё. 3. 4, я што-то забыў. Бачце, я вот толькі вот адмыўся ад фарбы і сюды прыбежаў. Не, што з чацвёртым, што нас 4 сцяны, 3 сцяны, всё, 3 развода. Ну, там каталіцкая краіна, там... Ну, там так, не там по-сур'ёзнаму. Ну... Там не святкуюць, как некаторыя, як соседзі. Не, тры, карацей. І шчыра запрашаю, таму што это будзе вельмі цікава. Так, і слухай, вось якім чынам усё ж сучаснаму фатографу прыцягнуць да сябе ўвагу? Што ён мусіць рабіць? Размяшаць свае фоточкі там у Інстаграме ці ў Фейсбуку, друкавацца, спрабаваць друкавацца ў нейкіх там сур'ёзных СМІ? Як фатографы набываюць славу? Я думаю, што это вельмі проста. Працаваць. Кожны дзень. Ад раніцы да ночы. Нема іншого. А перад гэтым, калі пачаць працаваць, ці паралельна, ну, можна паралельна ў беларускіх рэаліях, вывучыць ангельскую мову, это дарога. З іншага боку, трэба, канешне, вельмі добра разумець, што як любы свет, не ведаю, журналісткі, фатаграфічны, неважна, свет мастацтва, это закрытыя клубы. Вайсці туды вельмі цяжка. І не трэба таксама чакаць, што это вельмі проста. Таму што шлях увахода, калі мы кажам пра вялікі бізнес, вялікія выставы, галерэі, біеналі і так далей, это вельмі цяжкі, доўгі шлях, калі па прамоцыям, вандроўкам, прыездам, інвестыцыям і так далей, і так далей. Это такая каласальная праца. Магу сказаць, што я на самым пачатку ішоў да гэтага. У мяне там была галерэя, это, трэця, дзясятая. Пасля я зразумеў, што мне ў жыцці галоўнае, і ўсё, і да свідання з гэтым всім. Не галоўнае это ў жыцці. Так што я б не думаў пра гэта. Думайце пра сябе, пра шчасце. А там же фатаграфія, не фатаграфія, это ўже другое. Так што я б вот філасофскі адказаў на гэта пытанне. Сябры, нагадаю, што гостем сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё стаў фатограф Андрэй Лянкевіч. Андрэй разам са сваімі паплечнікамі ладзіць месяц фатаграфіі ў Мінску, і 6 числа ў 19:00 у галерэі У адбудзецца старт гэтага самага фестывалю фатаграфіі, так што там і сустрэнемся. Дзякуй табе. Да, сустрэча, будзе віно і музыка. О, клас. Прыйдзем.